Oh, he has to do it. У нашым сённяшнім відэа кароткі агляд на ровар Cannondale Bad Boy 1. Давайте паглядзім на асноўныя яго характарыстыкі. Вось у нас лефці вілка. Мы бачым, вілка толькі з аднаго боку, так, яна не зламаная, яна толькі з аднаго боку. І гэта куль, гэта куль. Гэта тое, што табе трэба. Гэта тое, што табе трэба. Што мы тут бачым яшчэ? Опа, няма звычайных зорачак, няма звычайных перадач, у нас тут планетарная утулка. Планетарная утулка. І замест цэпа у нас тут ремень. Ремень, бачыш, ремень. Можна не чыстіць. Ось, колькі у нас тут перадач, давайте паглядзім. У нас тут што? У нас тут Альфайн, Шимана, 8 перадач. І што самае крутое, гэтай перадачы можна пераключаць просто стоячы на месцы. То бок ты берэш, вось так робіш чук-чук-чук-чук-чук. І назад. І яны переключаюцца. Ось там, унутры. Унутры, то бок ты нават не бачыш гэтага. Ты не бачыш, як яны переключаюцца, а яны переключаюцца. Вось. Вялікі дзякуй за прагляд. Глядзіце наступнае відэа, ставце лайкі, падпісвайцеся на YouTube канал.